Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и едность Духа Святого, нехай будут с усими вами. Молимся в эту неделю за всю нашу парафию. Памятаем особливо о наших интенциях, о наших молитвах, как молиться за нашу батьковщину, за Беларусь. И просим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти эту наисвятейшую веру. Споведаемся. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Молимся. Всемогутный Боже, вершину всякой досконалости, наполни наше сердце любовью до Тебе и да поможи нам возрастать в побожности, подтримливай и ласкаво заховать нас все добре праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Читання книги пророка Єремії. Ти намовляв мене, Пане, і я подався на море. Ты был мощнейший и перемог меня. Я становлюсь посмешищем кожен день, і усіх 5 звенів. Бо коли тільки починаю говорити, кричу об насилии, обвещаю спустошение, тому что слово Пана стало причиной, что идет как пилом, и насмешек звенит. И я сказал себе, не буду больше вспоминать его, и не буду больше промовлять в ім'я Його. Але у моих костях з'явился ніби палаючий огонь, что был замкнен в костях моих. Я стараюсь терпеть его, и больше не могу. Это Слово Божие. Читание послания святого апостола Павла до Римлянам. Прошу вас, браты, разлитость Божию, отдайте ваше тело на оферу живую, святую, приемную Богу, на разумное служение ваше. И не достосовывайтесь до этого веку, але переменяйтесь праз обновление розуму вашего, как вы познали, якая воля Божия, добрая, приемная и досконалая. Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
У той час Езус пачаў адкрываць вучням сваім, што ён павінен ісці ў Єрусалим і шмат выцерпець ад старэйшын першасвятароў і кніжнікаў, і быць забітым і на трэці дзень уваскрэснуць. Адвёўшы яго ў бок, Пётр пачаў дакараць яго, кажучы: «Пашкадуй сябе, пане, нехай не здарыцца гэтага з табою». Ён жа, павярнуўшыся, сказаў Петру: «Адыдзі ад мяне, сатана. Ты для мяне спакуса, бо ты думаеш не аб тым, што Божае, але аб тым, што чалавечае». Тады Езус сказаў вучням сваім: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе самога і возьме крыж свой, і ідзе следам за мною. Бо той, хто хоча жыццё сваё зберагчы, загубіць яго, а хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той знойдзе яго. Бо якая ж будзе карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а душы сваёй прынясе шкоду? Або што дасць чалавек узамен за душу сваю? Бо прыйдзе Сын чалавечы ў славе Айца свайго з анёламі сваімі, і тады аддасць кожнаму паводле учынкаў ягоных». Гэта слово Пана. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич «Вучыць Божай праўдзе. Пастырскае пасланне на 2020-2021 катехетычны год». Глыбокапаважаныя святары, кансекраваныя асобы, свецкія катэхеты, браты і сёстры. Мэта жыцця чалавека заключаецца ў тым, каб дасягнуць вечнага шчасця. Для гэтага мы павінны жыць згодна з Божым законам і праслаўляць Бога ў Святой Тройцы, ад якой усё паходзіць, да якой усё накіроўваецца. Таму новы катехетычны год, як і кожную іншую справу, нам, хрысціянам, належа распачаць у імя Айца і Сына і Духа Святого. Перад намі час навучання і фармацыі як маладога пакалення, так і дарослых. Галоўным заданнем Касцёла была, ёсць і будзе евангелізацыя. Гэтае заданне вынікае з пасланніцтва Езуса, якое апостолы атрымалі перад яго ў небаўшэсці. «Ідзіце і навучайце ўсе народы. Божы закон нязменны, аднак змяняюцца часы і іх выклікі». Менавіта таму святы Ян Павел II ў жыццё Касцёла увёў новы тэрмін «новая евангелізацыя». Яна павінна ўлічваць абставіны, у якіх праводзіцца абвяшчэнне веры, і выкарыстоўваць новыя магчымасці для большай яго эфектыўнасці. Таму павінны змяняцца і метады евангелізацыі, аднак з захаваннем традыцыйных, якія паспяхова прайшлі выпрабаванне часу. Трэба вучыць людзей пра неабходнасць жыцця паводле Божага закону, а не толькі захаванне хрысціянскіх звычаяў, як, напрыклад, благаслаўленне вербаў, пасхальнай ежы, крэйды, пасыпанне галоў попелам на пачатку Вялікага посту і гэтак далей. У наш час вялікай праблемай становіцца жыццё паводле Божага закону, які знаходзіцца ў Божым Слове. На жаль, вельмі часта мы становімся выключна яго слухачамі, якія падманваюць сябе самых, бо не жывуць паводле яго. Сутнасным элементам катэхізацыі павінна стаць фарміраванне сэрца ў людзей, асабліва маладых, паводле прынцыпаў Евангелія, так, каб яны не толькі іх ведалі, але і жылі згодна з імі. Пры гэтым вельмі добра памятаць словы святога апостола Якуба, што вера без учынкаў мёртвая. Сучасны свет патрабуе не толькі людзей, якія добра ведаюць Евангелія, але перадусім яго свету. 30 гадоў таму пры парафіях у Беларусі распачалі сваю дзейнасць нядзельныя школы, якія да сённяшняга дня з'яўляюцца адзінай магчымасцю рэгулярнай катэхізацыі дзяцей у нашай краіне. За гэты час яны знайшлі сваё месца ў свядомасці дзяцей, моладзі, бацькоў, святароў і катэхетаў. У іх ствараецца клімат сустрэчы з прысутным у касцёле жывым Хрыстом праз вывучэнне гісторыі збаўлення, Божае Слова, сакраментальнае жыццё і служэнне бліжнім.
Сучасная матэрыялістычная і спажывецкая цывілізацыя з'яўляецца сур'ёзным выклікам для касцёла. Яна ставіць шмат пытанняў адносна способу перадачы веры. Адказаць на іх зможа касцёл як супольнасць, бо не толькі святары, кансакраваныя асобы ці катэхеты, адказныя за справу выхавання у веры маладога пакалення, але увесь Божы народ. Вядучая роля належыць бацькам, як першым настаўнікам веры для сваіх дзяцей, іх першым выхаваўцам і сведкам Евангелія. Бацькі і хросныя падчас хросту дзіцяці абяцалі выхаваць яго ў хрысціянскай веры. Гэтае абяцанне не можа быць толькі фармальнасцю. Яго неабходна выканаць. Вялікае значэнне адыгрывае парафія, дзе нараджаецца вера і дзе малады чалавек можа набыць вопыт жыцця ёю праз удзел у эўхарыстыі, набажэнствах і іншых парафіяльных акцыях. Адна нядзельная школа без актыўнай падтрымкі сем'яў і парафіяльнай супольнасці не зможа паспяхова несці цяжар выхавання веры. І тут выяўляецца сутнасная праблема сучаснай мадэлі беларускай катэхізацыі. Вельмі часта людзі думаюць, што ўсё павінен зрабіць касцёл, парафія, святары, кансакраваныя асобы і катэхеты. Разам з тым, нярэдка бацькі хоць і прыводзяць дзяцей на катэхезу, але самі не ў поўнай меры жывуць праўдай, якую пазналі іх дзеці. У выніку мы маем тое, што маем. Пасля першай споведзі і камуніі дзеці далёка не заўсёды ходзяць на далейшую катэхізацыю ці прымаюць удзел у набажэнствах. Усё гэта нагадвае старую сістэму для галачкі. Дзіця прыняло першую камунію, пра што нагадваюць здымкі і фільмы, і на гэтым рэлігійная фармацыя завяршаецца. Такая мадэль не працуе і не прыносіць належнага выніку. Старая лацінская прымаўка кажа «repetitio est mater studiorum» – «паўтарэнне маці вучэння». Бацькі павінны разумець важнасць духоўнага выхавання сваіх дзяцей, больш заахвочваць і матываваць і працягваць рэлігійную фармацыю. Трэба памятаць і аб належнай падрыхтоўцы да сакраментаў канфірмацыі і сужанства. Бацькі павінны таксама быць прыкладам хрысціянскага жыцця для сваіх дзяцей, што вельмі важна для іх рэлігійнага выхавання. Маладым гэта вельмі патрэбна. Яны задаюць пытанні, задаюць іх перадусім бацькам і чакаюць адказы. Адказу не толькі на словах, але і ў канкрэтных жыццёвых справах. Таму маладым людзям у працэсе іх духоўнай фармацыі патрэбныя кіраўнікі ці гіды, як прынята казаць у наш час. 3 пакаленні нашы продкі пакутвалі ад таго, што не маглі вучыць веры сваіх дзяцей адкрыта. Увесь гэты час яны маліліся да Бога праз заступніцтва Марыі з надзеяй, што настане час свабоды веравызнання. Ён настаў, і мы павінны дзякаваць за гэты дар, які адначасова з'яўляецца заданнем для касцёла, бацькоў і дзяцей. Дарагія бацькі, сёння касцёл удзячны тым старэйшым людзям, якія 3 дзесяцігоддзі таму звярталіся да святароў з настойлівымі просьбамі арганізаваць нармальную катэхізацыю. Гэта быў выразны знак іх клопату аб рэлігійным выхаванні моладзі. З таго часу мінула цэлае пакаленне. Тыя, каго тады катэхізавалі, сёння самі прыводзяць сваіх дзяцей на заняткі па рэлігіі. Запал продкаў не павінен прапасці. Гарманічнае супрацоўніцтва сям'і, парафіі, нядзельнай школы дасць станоўчы плён інфармацыі маладога пакалення у духу моцнай веры і яе сведчання. У сучасным свеце нялёгка стварыць адпаведныя умовы для хрысціянскага выхавання дзяцей. Нягледзячы на гэта, бацькі павінны рабіць усё магчымае, каб Бог быў прысутны ў іх сем'ях. Таму неабходна памятаць пра супольную штодзённую малітву і удзел у нядзельнай і святой мшы. Бацькі, вы з'яўляецеся першымі настаўнікамі малітвы і хрысціянскіх цнотаў для сваіх дзяцей, і ніхто не можа вас у гэтым замяніць. Захоўвайце рэлігійныя звычаі і працягвайце хрысціянскія традыцыі. Вучыце дзяцей пашане да кожнага чалавека.
Вашим галоўным заданнем павінна быць выхаванне маладога пакалення ў еднасці з Хрыстом і Касцёлам. Толькі так вы захаваеце вернасць вашаму бацькоўскаму пакліканню і духоўным патрэбам сваіх дзяцей. Дарагая моладзь, я звяртаюся да вас і малюся, каб вы заўсёды заставаліся вернымі евангельскім ідэалам. Няхай удзел у катэхезе і рэлігійнай фармацыі дапаможа вам узрастаць да паўнаты хрысціянства паводле узору дасканалага чалавека, якім ёсць Езус Хрыстус. Захочу вас таксама дапамагаць катэхетам у арганізацыі і правядзенні розных касцёльных мерапрыемстваў, як, напрыклад, Андрэйкі, Мікавайкі, парафіяльныя адпусты і гэтак далей. Дарагія дзеці, вы з'яўляецеся самым каштоўным скарбам для вашых бацькоў. Старайцеся сваімі добрымі паводзінамі, добрай вучобай у школе і на занятках па рэлігіі прыносіць ім радасць. Яны з вялікай ахвярнасцю клапоцяцца пра ваш дабрабыт, інтэлектуальнае, духоўнае, культурнае і фізычнае выхаванне. Аддзячце ім за іх клопат сваёй малітвай, лагоднасцю, паслухмянасцю, стараннем як мага лепш вучыцца, набываць веды, любіць кожнага чалавека, ніколі не крыўдзіць слабейшых. Пры гэтым памятайце, што добры Бог вас любіць і хоча з вамі ісці ў школу на заняткі па рэлігіі і суправаджаць праз усё жыццё. Дарагія катэхеты, нягледзячы на складанасці ў духоўным і чалавечым выхаванні маладога пакалення, якія нясе сучасная секулярная культура, вы пакліканы да вельмі адказнай і незаменнай місіі быць фарматарамі нашай будучыні. Няхай вамі кіруе любоў да маладога пакалення і пашана да хрысціянскіх традыцый нашага народа. Асабліва дзякую тым, хто імгненна адказаў на просьбу падрыхтаваць цыкл катэхез падчас пандэміі каранавірусу. Дзякуючы практычнай рэалізацыі гэтай ініцыятывы дзеці маглі дыстанцыйна працягваць працэс катэхізацыі ў мінулым катэхетычным годзе. Дарагія браты і сёстры, перад намі новы катэхетычны год, які мы распачынаем у юбілейны год стагоддзя з дня нараджэння святога Яна Паўла II, вялікага катэхета і выхаваўца моладзі. Перад сваёй смерцю 2 красавіка 2005 года, даведаўшыся, што моладзь прыйшла на плошчу святога Петра ў Рыме, ён сказаў: «Я вас шукаў, і вы прыйшлі». Сапраўды, вялікі папа шукаў моладзь падчас сусветных дзён моладзі, аўдыенцый, шматлікіх сустрэч. Ён казаў, што моладзь – гэта будучыня касцёла і свету. Ад таго, якой яна будзе, залежаць, які будзе касцёл і свет. Няхай гэтая думка суправаджае вас усіх, святароў, кансекраваных асобаў, катэхетаў, бацькоў, моладзі, дзяцей у новым катэхетычным годзе з мэтай вучыць маладое пакаленне нязменнай Божай працы, каб сваё жыццё будавалі на заўсёды актуальных прынцыпах Евангелія. Давяраючы ўсіх вас, Апецы Марыя, сталіцы мудрасці, на гэты шлях ад усяго сэрца благаслаўляю во імя Отца і Сына і Духа Святога. Подписал арцебіскуп Тадеуш Контрусевич, митрополит Минско-Маньонский, Минск. Успомин святого Григория Великопапы и доктора Костёла. Повстание. Вызнаем нашу веру. Веру единого Бога. Бога
праз Єзуса Христа, який з'являється для нас дорогою, правдою і життям, узнесем до Бога наші покорні молитви. Молимся за святый костел, тело Христа, как все его дети возрастали в святости и любови. Тебе просим. Молимся за духовенство, как свою мудрость оно черпало с креницы Божьего Слова. Тебе просим. Молимся за Беларусь, об Божьей опеце над нашей батьковщиной, как запановали в ее справедливость и супокой. Тебе просим. Молимся за тех, кто не виконує Божих заповедей, как яны убачили в их добрыню, клопот и любовь небесного Отца. Тебе просим. Молимся за людей, які покутують від п'янства, как яны знайшли в себе силы для переодоления своей слабости. Тебе просим. Молимся за неверующих людей, как Христос, якого яны ще не прийняли в своє серце, перемінив їх життя. Тебе просим. Молимся за всю нашу парафію, о Божьем благословении, шматликих ласках и возрастании веры и надеи. Тебе просим. Молимся за нас, собраних на этой Евхаристии, как мы завсёды шукали Божию волю и умели ее виконувати. Тебе просим. Добрый Боже, Ты постоянно наполняешь нас своими дарами. Учени, как мы, праз познание Твоей добрыни научились любить Тебе. Праз Христа, Пана нашего. Праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. Угору серця. Подякуємо Пану Богу нашому.
слушна і збаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Бойча, усемагутны вечны Божа. Твоя безмежная слава выявилась в тым, что Ты свою Божию моцию пришел на допомогу людям и про своего Сына, який стал человеком, вызволил нас от вечной смерти и таким чином усім, кого загубил грех, вернув життя про смерть нашего Пана Иисуса Христа. Праз Яго Твою велич прославляют хори ангели, які завсюди радуються перед Твоим обличчям. Просим, кабы наши голосы долучились до них, разом с ними скликаючи. Святый, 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 а Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, воссоздана вершинах, благословенный Той, кто приходит в имя Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у єдності з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрес і спаслаў на апостол Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на муку, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері взяв келих, знов Табі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавета, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таємниця віри. Вспоминаючи смерть и с мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих в тело и кров Христа, Дух Святый собрал у одного. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконаля уху любови разом с Папом нашим Франтишем, Біскупом нашим Тадеушем и усім духовенством. Памятай так само про брату и сестер наших, якія поснули в надеї на воскрешение, и про усіх, хто у Твоей ласце дышаў з гэтага свету и дозволим убачить святло обличчя Твое. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечном, у едности с Наисвятейшим Богородицей и Панной Марией, со святым Юзефом и Иоанником,
со святыми апостолами и усими святыми, якие спрад веку подобались Тебе, как и мы хвалили и прославляли Тебя, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Про Христа, с Христом и у Христе. Тебе, Боже, Отче всемогутный, в едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от зла. просим Тебя, Пане, избав нас от всякого злоха, дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы в усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя звалца нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкава згодно с Твоей волей, а дались его супокоем и едностью, які же вещи владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословенные, покликанные на вечеру Его.
Молимся. Боже, дякуємо Тобі за прийнятиство Твоего і Евхаристичний посілок. Учини просим, как гэты святый сакрамент умацаваў нас у любові і заохотил до служения Тебе, праз учинки любові до ближнего, праз Христа, Пана нашего. Шмат гэтага ёсць, я тут нават добавляюся. В першую чергу наши парафіяльныя аб'явы. Дякуем вам за кожную дапамогу, за кожную ахвяру. Дякуем асабліва тым, хто прыбіраў касцёл на гэтым тыдні. Няхай за ўчыненае добро узнагародзіць вас, Пан Езус і святы наш Отец Францішак. Як заўсёды у нас адбываецца зараз у аўторак пасля святой мшы набажэнства да святого церквіва і адарацыя Найсвятейшага сакраму, то у інтэнцыі нашай бацькаўшчыны і яе народа мирного завершения конфликту адбываецца у нашым касцёле штодня пасля святой мшы вечарам, акрамя чацвярга і нядзелі ў гэтыя дні адарацыя о 17 гадзіне. Ужо з наступнага тыдня распачынаецца праца ў групах для дарослых, і гэта будуць біблійныя сустрэчы у аўторак у 19:15, катэхеза для дарослых у сераду о 19 гадзіне. Запрашаем усіх жадаючых паглыбіць свае рэлігійныя веды. І падрыхтоўка да сакраменту хросту бацькоў і хросных у чацвер о 19 таксама гадзіне. Запрашаем вас усіх да актыўнага ўдзелу у гэтых катэхезах. На гэтым тыдні будзем адзначаць 3 верасня ў чацвер успаміны святого Григорія, вялікага папы і доктара касцёла. І, як ужо чулі ў мінулую нядзелю, катэхетычны год у нашай парафіі распачнецца 8 верасня. Звярніце увагу на расклад заняткаў, ёсць на дошцы аб'яву, ёсць таксама на нашым сайце. З пытаннямі адносна катэгізацыі дзяцей і дарослых, калі ласка, звяртайцеся да нашых сясцёр. І увага, вельмі важная пільная навіна. З 24 жніўня мітрапаліт Мінска-Магілёўскі арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич падпісаў дэкрэт, які адклікае дадзеную ва ўмовах пандэміі каранавірусу дыспенсу ад абавязку удзелу ў святой мшы ў нядзелі і абавязковай урачыстасці. Адпаведны дэкрэт, які даваў магчымасць пэўным катэгорыям вернікаў у нядзелі і абавязковай урачыстасці заставацца дома і духоўна далучацца да святой мшы з дапамогай трансляцыі, быў абнародаваны 20 сакавіка. З 1 верасня яго дзеянне спыняецца. Такім чынам, кожны вернік абавязаны асабіста ўдзельнічаць у святой мшы ва ўсе нядзелі года і прадпісанай урачыстасці. Каб належным чынам выканаць гэты касцёльны наказ, неабходна быць на святой мшы альбо ў сам святочны дзень, альбо ў вігілію увечары папярэдняга дня. Невыкананне гэтага наказу без важнай прычыны, напрыклад, знаходжанне ў шпіталю альбо ў войску ці іншая фізычная немагчымасць, з'яўляецца цяжкім грахом. Вось, карацей кажучы, ўсё, у касцёл хадзіць трэба, у нядзелю кожную, калі ласка, ўжо прыходзьце, вяртайцеся, ўжо і дачы, я думаю, і надвор'е ўжо не то, і бульбу выкупалі, так калі ласка, вяртайцеся. І таксама хочу ўжо сказаць, што нашы трансляцыі гэтыя спыняюцца, сёння вось апошняя, можа, каб тыя, хто яшчэ дома сядзіць, каб гэта пачулі, што ўжо трэба прыходзіць у касцёл. І ёсць яшчэ вось адзін, так як сёння шмат гэтых зваротах, шмат чытаніны, ну але вось нават зараз у апошнюю хвіліну прыслалі ліст, які яшчэ сам не чытаў, вось толькі мне яго далі, таму разам зараз прачытаем, што до нас з
скіравалі біскупы. Зварот старшыні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі арцыбіскупа Тадеуша Кондрушевича об молитве в интенции Беларуси. Глубокоположенные святары, консекрованные особы, дорогие верники, люди доброй воли. Наша батьківщина переживає небачний до этого час громадсько-політичний кризис, який з дня на день поглибляється. У миролюбивой и помяркованной Беларуси, а менавіта такой нашу країну ведаюць у свете, брат поднял руку на брата, у выніку чаго пролілася кров і шмат людей потерпела. Вялікую трывогу выкликае сёння і складаная эканамічная ситуация. Нам пагражае международная изоляция. Раскол громадства павялічваецца, што не абяцае яму добрай будучыні, бо, як кажа Христос, кожнае валадарства, падзеленае само ў сабе, спусташаецца, і кожны горад ці дом, падзелены сам у сабе, не выстаіць. Усё часцей можна пачуць думку, што рэальнай становіцца пагроза грамадзянскай вайны, аб чым ніхто з нас не мог нават і падумаць яшчэ некалькі месяцаў таму. Вядома, што для эфектыўнага лячэння хваробы найперш неабходна паставіць дыягназ, каб потым прызначыць адпаведнае лячэнне. Падобна павінна быць і пры вырашэнні цяперашняга крызісу, які дасягнуў свайго апагею пасля нядаўных прэзідэнцкіх выбараў. Разам з пошукам знешніх прычын такога стану рэчаў неабходна звярнуць увагу на духоўныя. Трэба прызнаць, што наша грамадства духоўна хварэе. На пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя мы атрымалі свабоду. Гэта вялікі, выпакутаваны нашым народам дар, але адначасова і вялікае заданне. Наш народ прайшоў праз цяжкія выпрабаванні атэістычна-таталітарнага рэжыму і выстаяў ва ўмовах несвабоды. Але ці ведаем, як выстаяць у свабодзе? Найноўшая гісторыя паказала, што не. Прыватнае слова «свабода» мы прынялі як магчымасць жыць без абмежаванняў і адказнасці, без захавання Божага закона. Прымаючы супярэчныя устаноўленаму Богам парадку законы, якія вядуць да маральнай разбэшчанасці, разбураюць сям'ю як падмурак грамадства, не шануюць Божы дар жыцця і ім маніпулююць, прапагандуецца антыдухоўная культура, рэлігія не дапускаецца ў навучальныя установы, у сілавыя структуры і пенітенцыйныя установы, неўрэгуляваныя адносіны паміж рэлігійнымі арганізацыямі і дзяржавай, а існуючае заканадаўства аб рэлігійных арганізацыях і свабодзе веравызнання ўжо даўно не адпавядае рэчаіснасці і прынятым у свеце стандартам. У выніку рэлігійныя арганізацыі не могуць у поўнай меры рэалізаваць свае магчымасці, найперш у справе выхавання на вечных і нязменных духоўных каштоўнасцях новага чалавека, які будзе адказна і сумленна выконваць свае абавязкі і паступаць так, каб у будучыні не ўзніклі складанасці, з якімі мы цяпер сутыкнуліся і не ведаем, як іх вырашыць. Добры вернік – гэта добры грамадзянін сваёй краіны, які клапоціцца пра яе духоўнае дабро і матэрыяльны дабрабыт. Узніклы крызіс – гэта непазбежнае наступства граху беззаконня. Таму неабходна прызнаць грэх асабісты і калектыўны і пакаяцца з мэтай перамены нашага жыцця. Замест хлусні павінна запанаваць праўда, замест зла добро, замест ненавісці любоў, замест асуджэння прабачэння, замест згубных падзелаў еднасць. Прызнаючы прынцып справядлівасці, нельга забывацца пра верхавенства любові. Без гэтага немагчыма вяртанне да нармальнага жыцця. Зыходзячы з праўды пра бязмежную міласэрнасць Бога, трэба памятаць, што кожны чалавек пакліканы да таго, каб быць міласэрным і прабачаць бліжнім. Святы Ян Павел II казаў, што любоў
згода будують мір, а ненависть і гвалт яго руйнують. Християнство учить перемагати зло добром. Тому особливо актуальними з'являються сьогодні слови францишканської молитви об мире. Пане Боже, зроби нас приладами Твоего миру, как мы сеяли любовь там, где панує ненависть, пробачение там, где панує кривда, одинство там, где панує подел, правду там, где панує облуда, веру там, где панує сумнів, надію там, где панує розпач, світло там, где панує змрок, а радость там, где панує смуток. Ад самого початку громадсько-політичного кризису в Білорусі католицький костюл закликав вирішати узниклі проблеми шляхом діалогу і закликав до молитви, пам'ятаючи при гэтым про слово Христа, що без його нічого не зможемо зробити. 18 жовтня у Мінському костюлі Святого Симона і Святої Єлени, відомий як Червоний костюл, відбулася безпрецедентна міжрелігійна молитва у інтенції мирного вирішення конфлікту у громадстві. Занепокоєний складаною ситуацією в нашій країні, Папа Францишек закликав до діалогу, спинення гвалту, поваги до справедливості і права з метою мирного вирішення кризису. Головним небесним опікуном католицького костюлу у Білорусі з'являється святий Михаил Архангел, переможця Злого Духа. У наших костюлах щоденно читається висловлена молитва про його заступництво. У складаній ситуації, усвідомляючи відказність за нашу будучиню, яка лежить на кожному з нас, звертаюся до вірників і до усіх людей доброї волі з просьбою у вересні об особливій молитві про заступництво святого Архангела Михайла у інтенції Білорусі, спинення ескалації конфлікту і худшейшего вирішення кризису. Удільників молитви до всього серця благословляє арцибіскуп Тадеуш Кондрусевич, митрополит Мінсько-Могилевський, старшина конференції католицьких біскупів Білорусі, Мінськ, 30 жовтня 2020 года. Так само есть пропанова молитвы, это программа про молитвы про заступництво святого Михаила Архангела за Беларусь с перегранацией фигуры святого Михаила Архангела так само связанная. И программа такая. Перегранація фігури святого Михайла Архангела буде у 4 катедри: Гродно, Пінськ, Вітебськ, Мінськ. По тижню у кожної катедри конкретні дати будуть подані пізніше. Огульнобелорусская новена до святого Архангела Михайла, это 20-28 вересня, текст есть у молитовников. Кожний день з 1 по 29 вересня молимся перед святою мшою раз у день. Секвенція до Духа Святого, після імши Ружаниця святим Михайлом Архангелом або вяночок, прославлення со святим Михайлом Архангелом і хором Євнейським. Молитва до святого Михайла Архангела за Ольчину і кожну п'ятницю місяця целебровать мотивну святую мшу праз заступництва святого Михайла Архангела. Заохочуємо усіх, так само желаючих долучитися до такої молитви. Jeszcze taka objawa dla tych, kto może szkolniki, czy jest, czy studenty, dla was ja już nie budu tu zaciągać wszystkich, ale kto chce, jeszcze można będzie podejść do zakrystu, ja was osobiście błogosławię wasze rzeczy, a na ten czas przyjmijcie Boże błogosławienie. Pan z wami. И хай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Святый Архангел Михаил, не рожи нас, супер